Майкоў Мацвей, праўдзівы хлопчык. У нас, а можа і не ў нас, у старадаўні час жыў мудры чалавек, які не меў ні сына, ні дачкі. Было ў яго багацця шмат, ды ён багаццю быў не рад. Адзін заўсёды, нібы цень, хоць стане ноч, хоць прыйдзе дзень. Не чутна звонкіх галасоў з яго разложыстых садоў. Не прабяжыць малы ў пакой з гульнёй вясёлаю сваёй. Самота сумная адна ад сонца ўсходу да цямна. Адной жа скрозь, з канца ў канец, прайшла вядомка, што мудрэц узяць надумаў у сыны хлапца з тутэйшай стараны. А ў тым краі было ў людзей па 5, па 6 і больш дзяцей. Вядомка ўзварушыла ўсіх, бацькоў старых, дзяцей малых. Як не кажы, прываба ёсць зайсці ў такую прыгажосць. Няблага будзе для хлапца прайсці навукі ў мудраца. У дзень, прызначаны старым, 2 сотні сталі перад ім. Адзін другога прыгажэй, для сэрца шчырага мілей. Звіняць весёлыя галасы, палац змяніўся ад красы. Прыйшоў мудрэц, зірнуў на іх, пасля сказаў, як гоман сціх: «Вітаю ўсіх сардэчная, падзяка вам усім мая за тое, што на заклік мой прыйшлі такою грамадой. Каб не пакрыўдзіць вас нічым, даю адзін іспыт усім. Усім па зернятку даю, іх пасадзіце вы ў зямлю і даглядайце, каб праз час па кветчкі вырасла ў вас. Пасля прыходзьце зноў усе, вазон хто лепшы прынясе, возьму за сына я таго, за бацьку буду для яго». Усе па зернятку ўзялі, пайшлі саджаць іх у зямлі. Праз час, прызначанай парой, ідуць вясёлай грамадой. Да мудраца хлапцы усе, і кожны свой вазон нясе. Здаецца, што дзівосны сад закрыў бязмежны далягляд. Якія кветкі, цуд які узгадавалі хлопчукі. Толькі ў аднаго зямля, а ў ёй ні кветак, ні быля. Мудрэц спыніўся перад ім. А што з вазончыкам тваім? Зямля ў ім ёсць, а кветкі дзе? Чаму не так, як у людзей? Здатанаваўся і панік, маленькі гэрны працаўнік. Пасля сказаў ім у адказ: «Насенне, што я ўзяў ад вас, я пасадзіў у свой вазон і паліваў немала дзёў, пушыў зямельку шмат разоў. Ды ўсё няма з яго расткоў». Сказаў тады хлапцу мудрэц: «Ты любы хлопча, маладзец, насенне дрэннае было, зысці б ніколі не магло. Сваё насенне кожны ўзяў, замест таго, што я даваў. Твае сябры схлусілі мне, узраслі іх кветкі на мане. Праўдзівы хлопчык ты адзін, пры мне і будзеш жыць як сын». За сына ўзяў яго мудрэц, на тым і казцы ўсё і канец.